І сёння вялікая пятніца, самы строгі і журботны час перад велікоднага тыдня. Паводле біблейскага падання, у гэты дзень Ісус Хрыстос прыняў пакутніцкую смерць на крыжы. Узгадваючы тыя падзеі, хрысціяне моляцца і трымаюць асаблівы пост са строгімі абмежаваннямі ў ежы і нават пітве. Але самае галоўнае, нагадваюць святары, гэта малітва, пакаенне і духоўная падрыхтоўка да вялікай урачыстасці. История нашего времени, 20 века, история гонения нашей церкви, история наших новомучеников показала, что смерть, гонение, позор, как говорится, и изгнание не являются поражением, потому что это путь Христа Спасителя, крестный путь, ведущий к воскресению. И сегодня не будем смущаться всеми искушениями нашего времени, когда поднимается хула на церковь, когда поднимается хула на крест Христов, будем помнить, что без креста нет воскресения. И будем надеяться, что торжество правды Божией, торжество истины будет восторжествует в воскресении Христовом. Воистину Христос воскресе! Ужо ў нядзелю вернікі будуць дзяліцца радаснай навіной аб уваскрэсенні Ісуса Хрыста. Збяруцца за вялікім сталом, каб пакаштаваць святочныя стравы. Нагадаем, сёлета вялікдзень праваслаўныя адзначаюць 28 красавіка.